Михаил Иванович Пырачкин нарадзіўся 12 студзеня 1922 года у вёсцы Янаполле Хотимскага района Магілёўскай вобласці. Закончыў Мсціслаўскае педвучылішча. У 1939 годзе яго накіравалі настаўнікам рускай мовы і 4 класа ў Языфоўскую школу Хотимскага района. Да вайны ў армію яго не прызвалі па стану здароўя. Але пасля вызвалення Беларусі з верасня 1943 года Михаил пайшоў на фронт добраахвотнікам. Баявы шлях прайшоў у складзе фарміравання асобнага батальёна 362-го стралковага палка, 199-й штурмавой авіяцыйнай дывізіі, 49-й цяжкай мінамётнай брыгады, аўтаматчыкам, вылічыцелем узводу тапаразведкі батарэі кіравання. Прымаў удзел у шматлікіх баях, фарсіраванні рэк, быў тройчы паранены, некалькі разоў кантужаны. Перамогу сустрэў пад Берлінам, а пасля яшчэ яму давялося вызваляць Прагу. Пра тое, як ваяваў Михаил Иванович, лепш за ўсё сведчаць яго баявыя ўзнагароды. Медалі за адвагу, за вызваленне Прагі, за ўзяцце Берліна, за перамогу над Германіяй у Вялікай айчыннай вайне, ордэны айчыннай вайны першай ступені, чырвонай зоркі. Пасля дэмабілізацыі вярнуўся на радзіму, працаваў у школе, а затым ажаніўся. Жонка Таццяна Мацвеевна таксама была настаўніцай пачатковых класаў, і цяпер ім трэба было шукаць працу для дваіх. І прапанавалі паехаць у Астравецкі раён, дзе ў гэты час адчуваўся вялікі дэфіцыт педагагічных кадраў. Так, у 1951 годзе яны апынуліся на Астравеччыне і звязалі з нашым краем усё астатняе жыццё. Спачатку Пырачкіны настаўнічалі ў Дайноўскай школе. У 1956 годзе Михаил Иванович прызначаны дырэктарам Альгінянскай 8-гадовай школы, дзе адпрацаваў 12 гадоў. Адначасова вучыўся на гістарычным факультэце Магілёўскага інстытута. З 1968 па 1972 гады Пырачкін з'яўляўся загадчыкам аддзела адукацыі Астравецкага райвыканкама і ўнёс вялікі ўклад у развіццё адукацыйных устаноў раёна. Працаваў дырэктарам Астравецкай сярэдняй школы з 29.12.1974 па 20.08.1975 год. Затым загадчыкам, метадыстам раённага метадычнага кабінета. Амаль да канца свайго жыцця быў у рабоце і аддаваўся ёй шчыра, самааддана. Пайшоў з жыцця ў 1991 годзе, пахаваны ў Астраўцы.